Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Вас быў згуляны ў межах Макслайн жаночай лігі. Дынамо БДУФК было мацнейшае 1-0 і 3-0 зафіксаваныя лікі. Ну а для зоркі БДУ гэта спроба нумар 3 перагуляць ад чэмпіёнак, і це не самае найлепшае. Але размовы пра магчымыя перамогі, страты ці здабычы пунктаў мы адкладзем на канцоўку матча. Ну а зараз стартавага свістка галоўнага арбітра гучыць ён, і нумар 99 у атакуючага плана футбалісткі. Тым часам у нас момант узнікае каля варот Ганны Кавалевіч. Ёсць магчымы прарыў Тацяны Шарашавец, удар па варотах, і вышэй за браму мяч ідзе. Можам адзначыць, што гэты матч далёка не першы у нашым сённяшнім гульнявым дні, але паглядзім за яшчэ адну атакай зоркі. Дагэтуль 3 матчы Фралова сканчвала без вынікова. У нас бачым мы, што працягвае Дынамо мячом валодаць. Харашчак, добрая перадача, і у Сіняўскай удар не атрымліваецца, не рызыкуюць. І вось зараз ОКП не ў той зоне апынулася, але сустрэлася з мячом, падае яго ў штрафную. Харашчак прабівае па варотах. Замена рыхтуецца ў нас у зоркі БДУ. Пакуль падача ў штрафную, барацьба за мяч адбываецца, прастрэл. Замена ў першым тайме, моцная падача на далёкую стойку. І барацьба апошняя хвілін, ну так 5, адбываецца ў цэнтры поля. Ньоле. Сіняўская змяшчаецца ў цэнтр, прабівае Ганна Сіняўская і забірае мяч у рукі. Ёсць нават прастора для удара у Ганны Піліпенка, але на Ньоле тая гуляе. Падача, удар па варотах, і 1-0. Выходзіць Дынамо БДУФК наперад, і адкрываецца лік у нас у гэтай сустрэчы. Бачым мы, што віншуюць адну з дынамаўскіх легіянерак. І будзем чакаць. І можам зазначыць, што так дакладна Тацяна Петрусевіч у нас забіла гол. Ньоле адпраўляе мяч у штрафную. Вось ідзе Тацяна Петрусевіч. Адзіны гол у нашым матчы пакуль што забіла. Ньоле на дрыблінгу прыбірае суперніцу. Ньоле падае ў штрафную, і Кавалевіч перахвачаны, і пайшла перадача наперад на выхад з абароны. Ціха, удар па варотах, але ідзе мяч. Пайшла перадача ад галкіпера Дынамо БДУФК. Не атрымалася у каманды выйсці ў атаку, і становішча па-за гульнёй перарывае наступ зоркі, у якім забіваецца гол, але ж гэты гол не будзе залічаны. Наперад выконвае Яліна Чарлёнак. Ёсць прыём, удар па варотах, але ідзе мяч па-за межамі створу. Зорка БДУ пакуль у першую чаргу прайграе ў рэалізацыі і мінімальна прайграе ў стварэнні момантаў, хацелі мы сказаць, але ж вось зараз Ксенія Куляшова зраўнівае лік у гэтым супрацьстаянні. Тое, што яна не забіла за становішча па-за гульнёй, яна забівае напрыканцы першага тайма, і таму у нас з вами 1-1. Правалілася абарона Дынамо БДУФК, і зноў жа ў зоркі спрацавала тое, што працавала ўжо не раз. Падключэнне Куляшовай праз далёкую перадачу, і Сцяжко. І зноў жа закід, і правальваецца абарона Дынамо БДУФК. Гаршкова ўключаецца ў барацьбу, лишь прабівае міма Тацяна Шарашавец, і будзем хутка сачыць за гэтай сустрэчай. Гучыць замен. Нагадаем, што па адным слоце трэнеры ўжо скарысталі. Вось Дынамо БДУФК адразу пачынае. Куляшова нумар 11, Вікторыя Герус нумар 14, Аліна Шчэрба нумар 19, Діана Тропнікова 22 капітан каманды. Но ў нас тым часам аўтагол. Такое пачуццё адбываецца, і Дынамо БДУФК зноў жа выходзіць наперад у нашым матчы.
Вось так, на пачатку 47-й хвіліны Дынама зноў жа наперадзе. Добра рэагуе на прапушчаны у распранальную мяч, но мы абмяжоўваецца толькі папярэджаннямі. Закід наперад, Дынама БДУ ФК у бок магіліўчанкі узялі справу ў свае рукі. 2 забітыя галы, на якія суперніцы не здолелі адказаць, і Дняпро у нас патэнцыйна адрываецца ад Гепха. Далей гуляе на партнёрку. Закід у штрафную. Сіняўская зарыентавалася, знайшла Ньёля. Далей на Петрусевич. Ньёля. Добрая падача, але ж добрая. Зарына Капусціна моцным пераводам знаходзіць суперніцу. Удар па варотах, і ідзе мяч па-за межамі створу. На Петрусевич, але ж працягвае Дынама, нягледзячы на памылку гэтай перадачы, мячом валодаць. І вось так на Окпе спрабуе гуляць адна з партнёрак. Мячом аддае перадачу. Ёсць скідка на Окпе. Окпе шукае лепшай зоны для удара, але зараз трэба ўжо падаваць. Окпе. І зараз Ганна Кавалевіч ратуе сваю каманду. Яшчэ адна спроба, яна блакуецца. Дзякуючы аўтаголу ад Зоркі на пачатку тайма нумар 2. Тацяна Петрусевич і Ксенія Куляшова забівалі ў першай палове. Ну а пакуль Эмі прабівае па варотах і вось так забіць. Ну а пакуль Дар'я Гаршкова адпраўляе мяч наперад. Эмі уступае ў барацьбу, выйграе яе ў суперніцы. Ньёле. Падача. І зноў жа Ганна Кавалевіч уступае ў гульню. Удар здалёк ад Ольгі Капышы. І які гол забівае Дынама БДУ ФК. Просто пад папярэчыну. Дынама БДУ ФК забівае 3-й гол у гэтым супрацьстаянні. І удар ад Эмі. Мяч залятае ў вароты. 4-1 на карысць Дынама БДУ ФК. Вось так, нігерыйка ўсё ж таки забівае ў сённяшнім матчы. І у нас з вами лік становіцца 4-1 на карысць Дынама БДУ ФК. Лік, які па інтрызе, па акадэміі Дынама БДУ ФК. Арцішеўская гуляе на Эмі. Зноў жа Арцішеўская. Яна з мячом. І 5-1 робіцца лік. Яна Арцішеўская, выйшаўшы з лаўкі запасных, забівае яшчэ 1 гол. Вось так, Дынама БДУ ФК літаральна за другі тайм перавярнула падзеі гэтага матча. І падача ад Капышы. Замітусіўся мяч у штрафной, але пайшоў па-за межы поля. 11 пунктаў. На 3-м месцы Віцебску яго 40, 4-е Дняпро 36, 5-я Зорка. І сустрэнемся з вами на беларускім футболе. Ну а пакуль добрага вам вечара і да пабачэння.